Падарункі да прафесійнага свята. Ратаўнікі Віцебскай вобласці атрымалі новую пажарную тэхніку і службовыя аўтамабілі. Ва ўрачыстай абстаноўцы ключы ад аўто супрацоўнікам рэгіянальных падраздзяленняў МНС уручылі намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Дмітрый Пятруша і член Савета Рэспублікі, начальнік абласнога ўпраўлення МНС Сергей Мялешкін. Машынны парк ратавальнай службы папоўнілі пажарныя аўтацыстэрны, штабныя і легкавыя аўто. Такое абнаўленне дазволіць повысить эффективность службовой деятельности, оперативно реагировать на надзвычайные ситуации. Сегодня важный день для работников Аршанского гарнизона. Получаем на вооружение 3 новых автомобиля. Автомобиль штабной, автомобиль специальный легковой и наша основная единица – это пожарная цистерна. Эти автомобили помогут нам в тушении пожаров и спасти людей, которые попали в беду. Несмотря на то, что было много природных катаклизмов, мы показали слаженную, хорошую работу. Все невзгоды, все природные катаклизмы мы ликвидировали успешно. Наши граждане не остались в беде благодаря нашим спасателям. З нагоды прафесійнага свята лепшыя ратаўнікі паўночнага рэгіёна атрымалі заслужаныя ўзнагароды за высокі прафесіяналізм, добрасумленную службу і ўклад у бяспеку насельніцтва. Работнікам органаў і падраздзяленняў па надзвычайных сітуацыях уручылі падзякі, граматы і медалі.